До леташніх навагодніх святаў у газ, да сёлетнях чыстая вада. У аграгарадку ў гліні з чахойніцкага раёна яшчэ год таму не было ні таго, ні другога. Зрабіць жыццё сваіх аднавязскоўцаў больш комфортным і лёгкім вырашыў мясцовы жыхар Васіль Каальчук. Як гэта атрымалася, даведалася Марына Север’янова уездзе у агграгарадок глінішча гоніцкага района будоўля тут будзе станцыя абязжалезваннем іэ дапамагчы вяскоўцам карыстацца чыстай вадой прыйшла да мясцовага жгара Васіля каральчука два гады таму але перавышэнне утрыманню вадзе жалеза не адзіная праблема глінішчаў агграгарадок не быў гасіфікаваны іж тым мясцоввае насельніцтва старыя запаса цікаюць дровы многім не па кішэнень і не пасілах Василь каральчук вырашыў шукаць дапамогі на абласным узроўні запісаўся на прыём дапамочніка прэзідэнта Реэсспублікі Б белаусь інспектара пагомельской области Юра Шулейкі і ў назначены час паехаў прасіць за мясцовых. Вада очень плохая, провышение уровня жалеза статаяла более, более чем 6 раз. Значит, і, слава богу, этот вопрос благодаря помощнікуидента Пагомельской области Шлейка Юрыю Віольдовичу. Этот вопрос решился Значит, в декабре прошлого года произошла полная газификация населенного пункта В этом году по программе в четвертом квартале будет закончено строительство станция беззалеживания. Прычым падводкі для газа з вуліцы ў дамы жжыхарам аплочваць не прыйшлося. Усё зрабілі за дзяржаўны рахунак. Адзіныя расходы абсталяваць усё ў сваім домаўладаннем. Сумай для такой глабаальнай справылеь доходзіла до 500 рублёў. Мясцовыя падлічылі эканомія зараз у параўнанні за багрэвам жжыля старым спосабам у два-3 разы. Зараз дров жыхары рыхтуюць у асноўным толькі для бані. Другі зварот Васіля Карычука тычыўся чыстай вады. Усім санітарным нормам яна адпавядала, А вось узровень жалеза быў моцна перавышаны декабря мы планируем что эту работу будет выполнена уже и И на втором этапе мы еще сделаем уже в следующем году дополнительно к этому построим воданапорную башню и заменим водопроводную сеть у гліішчы і так прыйшла чыстая вода аднайенная программа планомерна реалізуецца гомельской в области але ініцыятыўнасць Васіля карольчука дапамагла вырашыць праблему больш хутка ось такая атрымалася что летась як раз до Н года у гліішшах з'яюся газ сёлета да зімового свята с крана пацячэ чыстая вода гэта стане найлепшым подарунком для мясцовых жыхароў в Марина Сівер'янова Сергі Луккаук талераой кампанія гомель Хоніцкі раён